Ласуночки, і ўсе мае. Вось пашчасціла. Трэба іх схаваць, пакуль Лесік не прыйшоў. Прывітанне, Кася! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Не паспела. Што? Не, нічога. Добрай раніцы, кажу. А чаму ты, Лесік, так рана прыйшоў? Рана? Нават спазніўся крыху. Што гэта ў цябе? Нічога. Нішто сабе, колькі салодкага. Не чапай. Гэта ўсё маё. Усё? Так, мне сяброўка падарыла. Павіншавала са старым Новым годам. Сапраўды, ён якраз сёння. Пашанцавала табе. Ага, гэта ўсё табе, Касечка, сказала. І больш нікому. Так і сказала? Ага, таму прабач, Лесічак, не магу з табой падзяліцца. А табе не зашмат адной будзе. У самы раз, не сумнявайся. Ну і калі ласка. Ну і еш усё адна. І з'ем. А як жа зарадка? Няўжо пойдзеш займацца і пакінеш свае пачастункі без нагляду? Ні завошта. Вось што, ты ідзі, а я застануся. Вот тут на цэлы дзень есці. Вось і пачну зараз жа, каб паспець да вечара. Ну і заставайся, калі ты такая скнара. А я на зарадку. Раз, два, тры. Зато я буду здаровым і моцным. Прыемнага апетыту. Раз, два, тры, чатыры. Дякую. А я зато я буду наетая і задаволеная. Так, з чаго пачаць? О, з цукерачак. Доброй раніцы, мои спартыўныя сябры! Сёння я і мае маленькія памочнікі пакажам усе колеры вясёлкі, а таксама прадметы, якія афарбаваны ў гэтыя колеры. А вы таксама далучайцеся да нас. Будзе вельмі весела на нашай ранішняй зарадцы. Першы колер вясёлкі чырвоны. Што у нас можа быць чырвоным? Вядома, сакавіты яблычак. І зараз мы яго будзем зрываць. Трымаем ручку і пачынаем падпрыгваць і зрываць. І раз, яшчэ раз. І раз, яшчэ вышэй. Вось так, малайцы, працягваем. Раз, малайцы, і раз, яшчэ вышэй. Качам, і яшчэ раз. Вось так, і яшчэ два разы. Малайцы, і апошні раз. Добра, скончылі практыкаванне. За чырвоным колерам ідзе аранжавы. Аранжавым у нас будзе тыгр у чорную палоску. І зараз мы яго будзем паказваць. Кіпцін і пачынаем. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, а зараз парычым. І малайцы, яшчэ. Яшчэ, малайцы, і апошнія разы. Добра, скончылі практыкаванне. Жоўты, наступны колер вясёлкі. Жоўты колер у нас мае яркае, цёплае сонейка. І зараз мы яго будзем паказваць. Ручкі ўверх. І паказваем соненька. Раз, два, тры, чатыры, пять, шесть, семь, восемь. Яшчэ раз. Уверх і раз, два, тры, чатыры, пять, шесть, семь, восемь. Яшчэ раз. Ручкі ўверх і раз, два, тры, чатыры, пять, шесть, семь, восемь. І апошні раз. Ручкі ўверх і раз, два, тры, чатыры, пять, шесть, семь, восемь. Цудоўна, малайцы. Наступны колер гэта зялёны. Прыемны воку, зялёны колер траўкі. І зараз мы будзем яе паказваць. Сядаем на падлогу. Ножкі робім шырока, вось так. І зараз будзем цягнуцца да траўкі. Дацягнуліся. І яшчэ раз. І раз, два, тры, чатыры. Каленкі прамыя. Раз, два. Спінка роўненькая. Тры, чатыры. Яшчэ і раз, два, тры, чатыры. Працягваем. Раз, два, тры, чатыры. Апошнія разы. І раз, два, тры, чатыры. Малайцы, устаем. Пераходзім да блакітнага колеру. Што можа быць блакітным? Вядома, неба. І зараз да яго мы будзем цягнуцца. Падымаемся на дымачкі і цягнемся ўверх. Вось так. Апускаемся ўніз. Яшчэ раз.
Цягнемся вверх. И вниз. Еще раз. Тягнемся вверх, тягнемся выше, выше, выше. И опускаемся вниз. Еще раз. Потягнулись до неба. И опошний раз. Потягнулись. Добро, скончили практикование. А синім у нас буде море, по яким пливе веселий кораблик. Спочатку у один бок. Так, потім у другий. Протягиваем. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Опошні рази. Раз, два, три, чотири. Вельмі добре. Молодці. І застався апошні колір вяселкі фіолетовий. І гэта у нас буде фіолетовий паветраны шар. І зараз ми його будемо надзьмаць і здзьмаць. Починаємо. Ручку вверх. И надзьмаем ручку вверх. И еще раз. Носиком. Ротиком. Протягиваем. Еще два раза. Носиком. Ротиком. И опошний раз носиком. И ротиком. Молодцы, вельмі добра. Сябры, вось такая рознакаляровая зарадка у нас сёння атрымалася. А зараз будем развітвацца. До сустрэчы! Смакатла! Вось гэта я разумею. Свята дык свята. Які цудоўны у мяне стары Новы год выдаўся. І наелася ад пуза. Можа, хопіць пакуль? Не пакідаць жа Лесіку. О, а баранкаў пад'ем. О, ўсё. Болей не магу. Ой, неяк мне дрэнна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Усё, цудоўна я позаймаўся. Кася, что с тобой? Лесик, миленький, ратуй, животик болит. З-за чаго? Не ведаю. Ой. О, зараз ведаю. Кася, няўжо ты столькі салодкага з'ела, пакуль зарадка ішла? Ага. Вось таму у цябе жывотик і баліць. Не можа быць. Ад цукерачак і абаранкаў не можа быць дрэнна. Ад іх можа быць толькі добра. Вось я і бачу, як табе добра. Трэба ж меру ведаць. А колькі можна салодкага есці? 2-3 цукерачкі і хопіць. Усяго? Інакш можна захварэць. Ось як ты. Трэба было расцягнуць свой салодкі падарунак на некалькі дзён. А ты амаль яго зараз з'ела. Ой, Лесик, ну чаму я з табой не падзялілася? Тады б усё добра было, так? Вядома, лепей, чым зараз. Ой, Лесик, я павінна табе прызнацца, пачастункі гэтыя нам абодвум падарылі. Але ж ты сказала, што табе адной. Ну, сказала. Просто мне шкада было дзяліцца. Прабач мне, Лесик. Ой. Эх, ну што з табой рабіць? Прабачаю, вядома. Ты ж сама сябе і пакарала. Ой, і як мне цяпер быць? Павяду цябе да доктара, а гледачы пакуль мульцік паглядзяць. Ну, добра, а пра што? Якраз у тэму да сённяшняга свята. Пра тое, як сустракаюць Новы год у іншых краінах. І сёння пра Іспанію. Ой, а мы, значыць, не паглядзім. Што ж рабіць? Мы з табой да доктара. Добра, хадзем, не магу болей. Ну як ты, Касечка? Дзякуй, Лесик. Доктор даў мне лекі, і мне стала лягчэй. Як я рады. А можа табе яшчэ цукерачку? Не хочу нават і глядзець на іх. Ці надоўга? Ох, як успомню, нікому не пажадаю такога. Сябры, не паўтарайце маіх памылак. Не ешце шмат салодкага.
Ну, добра, што ўсё скончылася. Касечка, сядай адпачываць. Лесик, а ты мне пакуль что-нибудь цікавае расскажи. Што, напрыклад? Ну, чаму у нас ёсць новы Новы год і стары Новы год? Не зразумела. Тут усё проста. Бо зямля робіць поўны паварот вакол сонца не за 365 дзён, як лічылі раней, а за 365 дзён і 6 гадзін. І з-за гэтага мы... Нішто сабе проста. Ты што, хочаш, каб у мяне і жывот, і галава сёння балелі? Не, Тады тлумач так, каб усім зразумела было, а не толькі вучоным зайцам. ну добра, паспрабую. Ранейшы каляндар адрозніваўся ад сучаснага. Ага. У ім была недакладнасць. Ага. Калі ж памылку выправілі, памяняўся і каляндар. А разам з ім і дзень, калі святкавалі Новы год. Ён перамясціўся на 2 тыдні. І мы цяпер адзначаем свята 1 студзеня. А са старым Новым годам што? Пра яго таксама ніхто не хацеў забываць. Таму працягваюць святкаваць. Толькі з 13 на 14 студзеня. Гэта якраз сёння. І гэта цудоўна. 2 святы лепей, чым адно. Цяпер усё зразумела. Стары Новы год – гэта Новы год, які адзначалі раней. Я так і казаў. Бо зямля робіць паварот. Хопіць ужо пра павароты. Давай лепей стары Новы год адзначаць. Як? Неяк незвычайна. Галоўнае цікава. Тады давай сюжэт глядзець. Добра, а які? Вясёлы урок беларускай мовы. Ух ты, з мульцікам. Вядома, і з перакладам яго на беларускую мову. Глядзім хутчэй. Сябры, далучайцеся. Ну, здорова! А ў нашых сяброў атрымалася не горш, чым у сапраўдных герояў мульціка. І я так думаю, нават лепей. Лесік, а як мы з табой яшчэ будзем адзначаць стары Новы год? Можа, з'ядзім нечага салодкага? Я не завошта. З мяне хопіць. А ты ласуйся, калі ласка. З задавальненнем. А потым давай завітаем да нашых сяброў. Павіншуем іх са святам. Цудоўная ідэя. А як будзем віншаваць? Трэба прыдумаць нешта вясёлае. Напрыклад, вясёлыя розыгрышы. Мне падабаецца. Прыйдзем, пазвонім у дзверы, а самі схаваемся, а потым выскачым і закрычым «Са старым Новым годам!» Галоўнае, нікога не напалохаць. Не, усё будзе не страшна. Мы ж прыдумаем так, каб было проста весела. Ну добра, а яшчэ можна вершык расказаць. Ага, і песенку праспяваць. Так давай хутчэй рэпеціраваць. Давай, у нас якраз песенька ёсць. Караоке. Будзем вучыць. І вы, сябры, з намі спявайце. І танцуйце. А мы развітваемся з вами. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сустрэнемся зранку у нашым Добраранку! Кася, запявай!